Раздзел 11. У дыгары яго дзядзькі непрыемнасці. Вы можете подумать, што жывёлы былі не надта разумныя, бо не адразу зразумелі, што дзядзька Эндру істота такога ж кшталту, як і двое дзяцей ды вознік. Але вы мусіце памятаць, што жывёлы нічога не ведалі пра адзенне. Яны думалі, што сукенка Полі, строй дыгары і кацялок возніка такія ж самыя іх часткі, як для звяроў поўсць альбо пер'е. Жывёлы нават не здагадаліся б, што тыя трое былі аднаго віду, калі б такога меркавання не быў агрэст, і калі б тыя не загаварылі да іх. Дзядзька Эндру быў значна вышэйшы за дзяцей і значна худзейшы за возніка. Ён быў увесь у чорным, акрамя белай камізэлькі, ужо, праўда, не вельмі белай, і вялікая сівая капа ягоных валасоў зусім не была падобная да таго, што яны бачылі ў трох іншых людзей. Таму, натуральна, яны вельмі збянтэжыліся. Горш за ўсё было тое, што ён, мабыць, не ўмеў размаўляць. Хаця дзядзька Эндру намагаўся нешта сказаць, калі бульдог звярнуўся да яго, ці, як здалося дзядзьку Эндру, спачатку ашчэрыўся, пасля загыркаў, ён выцягнуў дрыжачыя рукі і, задыхаючыся, прамямліў: «Добры, сабачка, добры». Але звяры разумелі яго не больш, чым ён разумеў іх. Яны не чулі ніякіх словаў, толькі дзіўнае шыпенне. Магчыма, гэта было і да лепшага, бо ніводзін сабака з тых, якіх я ведаю, і гаваркі сабака Нарніі тым больш, не любіць, калі яго называюць добры сабачка. Ну, гэта ж все роўна, як бы, напрыклад, вас назвалі мой малыш. І тут дзядзька Эндру паваліўся непрытомны. «Ну вось», — сказаў Дик, — «это проста дрэва. Я заўсёды так думаў». Памятайце, што звяры яшчэ не бачылі, як нехта падае у непрытомнасці. Бульдог, абнюхаўшы ўсяго дзядзьку Эндру, падняў галаву і выказаўся: «Гэта жывёла, дакладна жывёла, і, напэўна, аднаго віду з тымі іншымі». «Мне так не здаецца», — сказаў адзін з мядзведзяў. «Жывёлы так не падаюць. Мы жывёлы, мы не падаем, мы стаім вось так». Ён падняўся на заднія ногі, зрабіў крок назад, спатыкнуўся аб нізкую галінку і зваліўся на спіну. «Трэці жарт, трэці жарт, трэці жарт!» — закрычала Галка. «Я ўсё адно думаю, што гэта штосьці накшталт дрэва», — сказаў Дик. «Калі гэта дрэва, — запярэчыў мядзведзь, — на ім мае быць пчалінае гняздо». «Я ўпэўнены, што гэта не дрэва, — сказаў барсук. Мне здалося, яно спрабавала размаўляць, перш чым перакулілася». «Гэта быў вецер у ягоных галінах, — адказаў Дик». «Ты ж не думаеш, — сказала Галка барсуку, — што гэта гаваркая істота? Яна не сказала ні слова». «І ўсё ж вы ведаеце, — прамовіла сланіха, — яе мужа, як вы памятаеце, Аслан паклікаў за сабой. Гэта можа быць нейкая жывёла. Магчыма, белаватая шышка на гэтым канцы — гэта твар, а? І, можа, гэтыя дзіркі — рот і вочы? Носа, вядома, у яго няма, але
Не буду дачэплівацца. Сярод нас вельмі мала хто мае сапраўдны нос. Яна са справядлівым гонарам узняла свой хобат. Я катэгарычна не згодны з гэтай заўвагай, мовіў бульдог. Сланіха мае рацыю, сказаў тапір. Слухайце, прагаварыў асёл, магчыма, гэта жывёла, якая не можа размаўляць, але думае, што можа. Ці можна зрабіць так, каб яно стаяла? Запыталася сланіха. Яна пяшчотна абвела хобатам бязвольнае цела дзядзькі Эндру і паставіла яго на адзін з канцоў, на жаль, дагары нагамі. І з яго кішэняў пасыпаліся манеты, але дзядзька Эндру зноў паваліўся. Вось, сказалі некалькі галасоў, гэта зусім не жывёла, яно не жывое. Кажу вам, гэта жывёла, настойваў бульдог, абнюхайце яго самі. Нельга спадзявацца толькі на нюх, сказала сланіха. Але ж, запярэчыў бульдог, калі нельга давяраць свайму носу, то што тады вартае даверу? Магчыма, розум, прамовіла сланіха. Я катэгарычна не згодны з гэтай заўвагай, адказаў бульдог. Мы мусім з гэтым нешта зрабіць, сказала сланіха, бо гэта можа быць жазло, і мы мусім паказаць яго Аслану. Дык што вы ўсё-такі думаеце? Гэта жывёла ці нейкае дрэва? Дрэва, дрэва! Пракрычаў тузін галасоў. Цудоўна, сказала сланіха, калі гэта дрэва, яго трэба пасадзіць. Давайте выкапаем яму. Двое кратоў выкапалі яе вельмі хутка, потым адбылося нядоўгае абмеркаванне, якім бокам трэба саджаць дзядзьку Эндру, і ён ледзь пазбегнуў лёсу быць пасаджаным галавой уніз. Некаторыя жывёлы казалі, што ягоныя ногі гэта галіны, і, адпаведна, шэрае пухнатае нешта, яны мелі на ўвазе яго валасы, гэта карэнне. Але потым іншыя сказалі, што яго падвоеная частка больш брудная і больш раскінутая, як належыць караням. Такім чынам, яны пасадзілі яго галавой угору. Калі жывёлы ўтрамбавалі зямлю навокал, яна была вышэй за дзядзькавы калені. Нейкае яно зусім засохлае, сказаў асёл. Вядома ж, яго патрэбна паліць, прамовіла сланіха. Думаю, я магу сказаць, не хачу пакрыўдзіць нікога з прысутных, што для падобнай працы такі нос, як у мяне, я катэгарычна не згодны з гэтай заўвагай, запярэчыў бульдог. Але сланіха спакойна пайшла да ракі, набрала хобатам вады і вярнулася назад, каб паклапаціцца пра дзядзьку Эндру. Разумная жывёла працягвала так рабіць, пакуль не выліла на яго дзесяткі літраў. Вада струменямі сцякала па ягоным фраку, нібыта ён у адзенні прымаў ванну. Урэшце, гэта яго ажывіла. Ён ачуняў, што гэта было за абуджэнне. Але зараз мы мусім пакінуць яго, каб ён падумаў пра свае кепскія ўчынкі, калі ён быў здольны пра гэта задумацца, і вярнуцца да больш істотных рэчаў.
Агрэст рысіў з дыгары на спіне, пакуль гоман іншых жывёлаў не знік удалечыні. Цяпер невялікі гурток з Аслана і абраных сяброў рады быў даволі блізка. Дыгары ведаў, што ён ніколі не здолеў бы перапыніць такую ўрачыстую сустрэчу. Але ў гэтым не было неабходнасці. Паводле слова Аслана, слон, крумкачы і астатнія расступіліся. Дыгары саслізнуў са спіны коня і апынуўся твар да твару з Асланам. І Аслан быў больш вялікі, больш прыгожы і больш зяюча залаты, і больш грозны, чым думаў дыгары. Хлопчык не наважваўся зірнуць у вялікія вочы. «Калі ласка, містер Леў, Аслан, сэр, — сказаў дыгары, — ці маглі б вы, можна мне, калі ласка, ці не дадзіце вы мне які-небудзь чароўны плод з гэтай краіны, каб моя маці ачуняла?» Ён спадзяваўся, што Леў адкажа «так», і жудасна баяўся, што той можа сказаць «не». Але ён разгубіўся, калі Леў не сказаў ні так, ні не. «Гэта той хлопчык», — сказаў Аслан, гледзячы не на дыгары, а на сяброў рады. «Той, які гэта зрабіў». «Ой, — падумаў дыгары, — што я цяпер нарабіў?» «Сын Адама, — прамовіў Леў, — у маёй новай зямлі Нарніі апынулася злая вядзьмарка. Распавядзі добрым звярам, як гэта здарылася». Самыя розныя варыянты адказу пранесліся ў галаве дыгары, але ў яго хапіла розуму сказаць толькі праўду. «Я прывёў яе сюды, Аслан, — адказаў ён. Для чаго? Не хацеў перанесці яе з майго свету назад у яе ўласны. Я думаў, што пераношу яе ў ейны свет. Як яна апынулася ў тваім свеце, сын Адама? Праз магію. Леў нічога не сказаў, і дыгар ведаў, што адказаў не цалкам і поўнасцю. «Гэта ўсё мой дядька Эндру, — патлумачыў хлопчык. Ён паслаў нас прэч з нашага ўласнага свету з дапамогай чароўных пярсцёнкаў. Прынамсі, я быў змушаны пайсці, бо ён спачатку паслаў Полі. І потым мы сустрэлі вядзьмарку ў месцы пад назвай Чарн, і яна проста ўхапілася за нас, калі вы сустрэлі вядзьмарку, — перапытаў Аслан. Яна прачнулася, — адказаў дыгар, а потым дадаў. Это я абудзіў яе, бо я хацеў даведацца, што адбудзецца, калі стукнуць у звон. Полі не хацела, каб я так рабіў, яна не вінаватая. Я змагаўся з ёй, я ведаю, што не павінен быў так рабіць. Думаю, я быў крыху зачараваны надпісам пад звонам. Сапраўды? — запытаўся Аслан. Не, — адказаў дыгары. Цяпер я разумею, што не быў зачараваны. Я толькі прыкідваўся, што гэты надпіс мяне зацікавіў. Павісла доўгая паўза, дыгары моўчкі дакараў сябе. Я ўсё сапсаваў, цяпер няма ніякага шансу здабыць штосьці для маці. Калі Леў ізноў загаварыў, ён звяртаўся не да дыгары. Сябры, — сказаў ён,
Новаму чыстаму свету, які я даў вам, няма яшчэ і 7 гадзін, а сілы зла ўжо ўвайшлі ў яго, абуджаныя і перанесеныя сюды сынам Адама. Усе звяры, нават агрэст, так паглядзелі на дыгары, што яму захацелася праваліцца скрозь зямлю. Але не бядуйце, працягнуў Аслан, все яшчэ звяртаючыся да жывёлаў. Зло прыйдзе ад гэтага зла, але да таго часу яшчэ далёка, і я прасачу, каб найгоршае ўпала на мяне самога. А пакуль на многія стагоддзі гэта будзе вясёлая зямля і вясёлы свет. І паколькі род Адама зрабіў шкоду, таму род Адама дапаможа выправіць яе. Падыдзіце бліжэй, іншыя двое. Апошнія словы ён сказаў Полі і возніку, які якраз прыйшлі. Полі, шырока расплюшчыўшы вочы і разявіўшы рот, узіралася ў Аслана і моцна трымалася за руку возніка. Вознік паглядзеў на льва і зняў свой кацялок. Ніхто дагэтуль такім яго не бачыў. Цяпер ён стаў больш малады і прыгожы на выгляд, і быў падобны да вясковага жыхара, а не да лонданскага возніка. Сыне, звярнуўся Аслан да возніка, я даўно ведаю цябе. Ці ведаеш ты мяне? Не, сэр, адказаў вознік. Прынамсі, не зусім так, але нейкім чынам я адчуваю, калі мне дазволена так сказаць, нібыта мы сустракаліся раней. Гэта добра, сказаў леў. Ты ведаеш мяне лепей, чым табе здаецца, і з часам ты пазнаёмішся са мной яшчэ бліжэй. Табе падабаецца гэтая краіна? Гэта выдатнае месца, сэр, адказаў вознік. Ты хацеў бы жыць тут заўсёды? Разумееце, сэр, я жанаты чалавек. Калі б моя жонка была тут, ніхто з нас ніколі больш не захацеў бы вярнуцца назад у гэны Лондан. Мы абодва вясковыя людзі. Аслан ускінуў грывастую галаву, раскрыў рот і выдаў адну доўгую, нягучную, але поўную сілы ноту. Поліна сэрца падскочыла. Яна была перакананая ў тым, што гэта покліч. І той, хто пачуе яго, захоча і больш за тое здолее яго паслухацца незалежна ад таго, колькі сусветаў і стагоддзяў пралягло паміж імі. Яна не была агаломшаная, калі раптоўна зніадкуль з'явілася маладая жанчына з добрым шчырым тварам і стала побач з ёю. Полі адразу зразумела, што гэта жонка возніка, перанесеная з нашага свету, толькі не абрыдлым магічным пярсцёнкам, а хутка, проста і пяшчотна, як птушка, ляціць да свайго гнязда.
Відаць, маладую жанчыну адарвалі ад мыцця бялізны, бо на ёй быў фартух, рукавы былі закасаныя да локцяў, і на руках была мыльная пена. Калі б у яе быў час апрануць сваю добрую вопратку, яе лепшы капелюш аздаблялі штучныя вішні, яна б выглядала жахліва. А ў тым, у чым яна была зараз, яна глядзелася даволі прыгожа. Вядома ж, яна падумала, што спіць. Таму не спяшалася адразу ж да мужа, каб запытацца, што такое з імі здарылася. Але, зірнуўшы на льва, яна ўжо не была зусім упэўненая, што гэта сон. Аднак з нейкай прычыны ёй не было страшна. Пасля яна зрабіла маленькі паўрэверанс, бо ў тыя дні некаторыя вясковыя дзяўчаты яшчэ ведалі, як яго робяць. Потым пайшла, узяўшы возніка за руку, стала побач з ім, крыху сарамліва азіраючыся навокал. «Дзеці мае», — сказаў Аслан, пільна гледзячы на іх, «вы станеце першымі каралём і каралевай Нарніі». Вознік адкрыў рот ад здзіўлення, а яго жонка моцна пачырванела. «Вы будзеце валадарыць і дасцё імёны ўсім гэтым стварэнням, і будзеце чыніць справядлівасць сярод іх і абараняць ад ворагаў, калі тыя з'явяцца. А ворагі з'явяцца, бо ў гэтым свеце ёсць злая вядзьмарка». Вознік з цяжкасцю зглытнуў 2 ці 3 разы, прачысціў горла. «Вельмі перапрашаю, сэр», — вымавіў ён. «Вельмі дзякую вам, вядома, і мая жонка таксама. Але я непрыдатны да такой працы. У мяне няма адукацыі, разумееце?» Хмыкнуў Аслан. «Ты умееш працаваць рыдлёўкай і плугам і вырошчваць ежу?» «Так, сэр, я умею рабіць, мяне так выхоўвалі». «Ці можаш ты кіраваць гэтымі стварэннямі добра і справядліва, памятаючы, што яны не рабы, як нямыя жывёлы ў свеце, дзе ты нарадзіўся, але гаваркія істоты і вольныя асобы?» «Я разумею, сэр», — адказаў вознік, «я паспрабую рабіць тое, што справядліва». «І ці навучыш ты сваіх дзяцей і ўнукаў дзеяць таксама?» «Паспрабую, сэр, я зраблю ўсё, што ў маіх сілах. Так, Нелі? І ў цябе не будзе ўлюбёнцаў ні сярод сваіх дзяцей, ні сярод звяроў, і ты нікому не дазволіш прыніжаць бліжняга альбо абыходзіцца з іншым несправядліва?» «Я ніколі не мог змірыцца, калі такое адбывалася, сэр. І гэта праўда. Яны атрымаюць па заслугах, калі я штосьці такое заўважу», — сказаў вознік. Цягам размовы ягоны голас рабіўся больш павольны і насычаны, а гаворка пазбаўлялася гарадской рэзкасці і хуткасці і нагадвала вясковую. Так вознік размаўляў у дзяцінстве. «І калі ворагі пойдуць супраць гэтай краіны, бо ворагі з'явяцца, і пачнецца вайна,
Ці будзеш ты ў першых шэрагах тых, хто наступае, і апошнім з тых, хто адступае. Ведаеце, сэр, прамовіў вознік, чалавек не можа дакладна ведаць гэта, пакуль не паспытае. Асмелюся сказаць, што я магу апынуцца такім чалавекам. Хто ведае, раптам збаюся. Ніколі не біўся, акрамя толькі як на кулаках. Я паспрабую. У сэнсе я спадзяюся, што паспрабую зрабіць тое, што ад мяне залежыць. Тады, сказаў Аслан, ты зробіш усё, што мусіць зрабіць кароль. Вашая каранацыя адбудзецца ў хуткім часе, і вы, і вашыя дзеці і ўнукі будзеце дабраславёныя, і некаторыя будуць каралямі Нарніі, а іншыя будуць каралямі Архенленда, які ляжыць далей за паўднёвымі гарамі. А цябе, маленькая дачка, тут ён павярнуўся да Полі, вітаю. Ці даравала ты, хлопчыку, тую крыўду, якую ён учыніў табе ў зале выяваў у пакінутым палацы праклятага Чарна? Так, Аслан, мы памірыліся, адказала Полі. Гэта добра, сказаў Аслан. А зараз слухай, хлопчык. Раздзел 12. Прыгоды Агрэста. Дыгары сціснуў зубы. Яму рабілася ўсё больш і больш няёмка. Ён спадзяваўся, што не расплачацца і не зробіць штосьці недарэчнае. Сын Адама, звярнуўся да яго Аслан. Ці ты гатовы выправіць тое кепскае, што зрабіў маёй добрай краіне Нарніі ў самы дзень яе нараджэння? Не зусім разумею, што я магу зрабіць, адказаў Дыгары. Каралева ўцякла і... Я запытаўся, ці ты гатовы, мовіў леў. Так, адказаў Дыгары. На імгненне ў яго з'явілася вар'яцкая ідэя сказаць: я паспрабую, калі вы паабяцаеце дапамагчы маёй маме. Аднак ён своечасова зразумеў, што леў зусім не належаў да тых, з кім можна паспрабаваць заключыць здзелку. Але сказаўшы так, ён падумаў пра сваю маці і пра вялікія спадзяванні, якія ў яго былі, і пра тое, як яны ў яго зніклі. Яго горла сціснула, на вачах выступілі слёзы, і ён выпаліў: калі ласка, ці не дадзіце вы, ці не маглі б вы даць мне штосьці, што аздаравіць маю маму? Да гэтага моманту ён глядзеў на вялікія лапы льва і велізарныя кіпцюры, але цяпер у адчаі ён паглядзеў на аблічча. Тое, што ён пабачыў, здзівіла яго больш, чым што іншае за ўсё яго жыццё. Бо карычнева-руды твар нахіліўся блізка да яго ўласнага твару, і цуд з цудаў у вачах і льва стаялі вялікія зяючыя слёзы. Яны былі такія вялікія і яскравыя ў параўнанні са слязьмі Дыгары, што ён на імгненне адчуў, нібыта льву насамрэч больш шкада яго маці, чым яму самому.
мой сыне, сказаў Аслан, я ведаю, гора моцнае пачуццё. Пакуль толькі ты і я у гэтай краіне ведаем, што гэта такое. Будзьма добрымі адно да аднаго. Але я мушу падумаць пра будучыя стагоддзі ў жыцці Нарніі. Ведзьмарка, якую ты перанёс у гэты свет, ізноў вернецца. Ды час гэтаму яшчэ не настаў. Я хачу пасадзіць у Нарніі дрэва, да якога яна не наважыцца наблізіцца. І гэтае дрэва будзе абараняць ад яе Нарнію шмат гадоў. Такім чынам, на гэтай зямлі будзе доўгі светлы ранак, пакуль аблокі закрыюць сонца. Ты мусіш прынесці мне зярнятка, з якога вырасце гэтае дрэва. Добра, сэр, сказаў Дыгары. І хоць ён не ведаў, якім чынам, але цяпер быў упэўнены, што здолее гэта зрабіць. Леў глыбока ўздыхнуў, нахіліў галаву яшчэ ніжэй і пацалаваў яго львіным пацалункам. І Дыгары адразу ж адчуў, што ў яго з'явіліся новыя сілы і смеласць. Дарагі сыне, мовіў Аслан, я скажу табе, што рабіць. Павярніся, паглядзі на захад і скажы мне, што ты бачыш. Я бачу надзвычай вялікія горы, Аслан. Раку, якая падае ўніз са скалай, утварае вадаспад. А за скаламі высокія зялёныя ўзгоркі, пакрытыя лесам, а за імі зноў узгоркі вышэйшыя, якія выглядаюць амаль чорнымі, а далёка вялікія заснежаныя горы, згуртаваныя разам, як Альпы на малюнках, а за імі няма нічога, акрамя неба. Ты добра бачыш, сказаў леў. Краіна Нарнія заканчваецца там, дзе вадаспад. І, дасягнуўшы вяршыні скалаў, ты пакінеш Нарнію і апынешся ў заходняй пустэчы. Ты мусіш ісці праз тыя горы, пакуль не знойдзеш зялёную даліну з блакітным возерам, аточаную сцяной ледзяных гор. За возерам круты зялёны ўзгорак, на вяршыні гэтага ўзгорка сад. У цэнтры гэтага саду расце дрэва. Сарві з яго яблык і прынясі мне. Добра, сэр, сказаў Дыгары. Ён пакуль што зусім не ведаў, як ён забярэцца на скалу і знойдзе шлях пасярод гор, але ён не захацеў гэтага казаць, бо баяўся, што ягоныя словы прагучаць як апраўданні. Ён прамовіў: «Спадзяюся, Аслан, вы не спяшаецеся. У мяне не атрымаецца хутка дабрацца туды і вярнуцца». Маленькі сын Адама, у цябе будзе дапамога, сказаў Аслан. Ён павярнуўся да каня,
які ўвесь гэты час ціха стаяў побач з імі, абмахваючыся хвастом, каб падагнаць мух, і слухаў, нахіліўшы галаву на адзін бок, як быццам яму было цяжкавата зразумець, пра што ідзе размова. «Мой дружа», — звярнуўся Аслан да каня, «ці хацеў бы ты стаць крылатым канём?» Трэба было бачыць, як конь страсянуў грывай, як раздзьмуліся яго ноздры, і як ён прытупнуў адной з задніх ног. Мабыць, ён вельмі б хацеў быць крылатым канём. Але ён адказаў: «Калі ты хочаш, Аслан, калі ты сапраўды маеш на ўвазе, не разумею, чаму я? Я не надта разумны конь». «Станься бацькам усіх коней, што лётаюць», — прарыкаў Аслан. «Цяпер тваё імя крылаты». Конь шугануўся, як, напэўна, ён шугаўся ў старыя нешчаслівыя дні, калі цягаў экіпаж. Потым заржаў, выгнуў шыю назад, нібыта муха кусала яго за плечы, ён хацеў іх пачухаць. А потым гэтак жа, як звяры з'явіліся з зямлі, з плячэй крылатага праклюнуліся крылы, якія выпростваліся, раслі, больш за арліныя, больш за лебядзіныя, больш за крылы анёлаў на царкоўных вітражах. Пер'е ззяла гнядым і медным колерам. Ён магутна ўзмахнуў імі і ўзняўся ў паветра. У 5 метрах над Асланам і дыгары ён захроп, заржаў і зрабіў заліхвацкі кулёк у паветры. Потым, абляцеўшы наўкол іх яшчэ раз, ён зваліўся на зямлю 7 капытамі разам, выглядаючы надзвычай збянтэжаным і здзіўленым, але вельмі задаволеным. «Табе падабаецца, крылаты?» — спытаў Аслан. «Вельмі, Аслан!» — ржануў конь. «Ты аднясеш сына Адама на сваёй спіне ў тую горную даліну, пра якую я казаў». «Што? Цяпер? Зараз жа!» — узрадаваўся Агрэст, ці крылаты, як мы мусім цяпер яго называць. «Ура! Хадзі сюды, малы! Я насіў такіх, як ты, на сваёй спіне раней, даўным-даўно, калі былі зялёныя палі і цукар». «Пра што шэпчуцца 2 дачкі Евы?» — запытаўся Аслан, раптоўна павярнуўшыся да Поля і жонкі возніка, якія паспелі пасябраваць. «Калі на тое вашая ласка, сэр», — прамовіла каралева Хелен, бо цяпер Нелі, жонка возніка, была каралевай. «Я мяркую, дзяўчынка таксама хацела б далучыцца, калі гэта не створыць нязручнасцяў». «Што ты пра гэта думаеш, крылаты?» — запытаўся леў. «О, я не супраць 2, тым больш, калі яны маленькія», — адказаў крылаты. «Самае галоўнае, каб слон не захацеў паляцець». Слон не хацеў. І новы кароль Нарніі дапамог абодвум дзецям узлезці. Это азначала, што ён без цырымоній закінуў дыгары і так далікатна і асцярожна пасадзіў на конскую спіну Полі, нібыта яна была з парцаляны і магла разбіцца. Вось яны ўселіся, Агрэст, крылатыя, я хацеў сказаць. Але ж і нечаканы
паварот. Не ляці занадта высока, папярэдзіў Аслан. Не спрабуй падняцца над вяршынямі вялікіх ледзяных гор. Шукай даліны, зялёныя месцы і ляці праз іх. Там заўсёды можна будзе праляцець. А цяпер выпраўляйцеся з маім добраславеннем. О, крылаты, сказаў Дыгары, нахіляючыся, каб паляпаць па блішчастай конскай шыі. Это цудоўна. Моцна трымайся за мяне, Полі. У наступнае імгненне зямля засталася далёка знізу, круцячыся, бо крылаты, як вялізны голуб, зрабіў кола ці два, перш чым выправіцца у далёкі палёт на захад. Гледзячы ўніз, Полі ледзь бачыла караля і каралеў, і нават сам Аслан быў усяго толькі зыркай жоўтай кропкай на зялёнай траве. Хутка вецер пачаў дзьмуць ім у твар, і конь прыстасаваўся рытмічна ўзмахваць крыламі. Вся Нарнія, рознакаляровая, з лужкамі і скаламі, верасам і рознымі дрэвамі, плыла ўнізе. Рака вілася скрозь яе, нібы срэбная стужка. Яны ўжо маглі бачыць, што было за вяршынямі нізкіх узгоркаў, якія ляжалі на поўначы справа ад іх. За тымі ўзгоркамі да самага далягляду распасціралася велізарная верасовая пустка. Злева ад іх горы былі значна вышэйшыя, але дзе-нідзе сустракалася пустое месца, калі можна было паміж высачэзнымі сасновымі лясамі мімаходзь пабачыць блакітныя і далёкія паўднёвыя землі. Там Архенленд, сказала Полі. Так, але зірні наперад. Цяпер перад імі высачэзным бар'ерам паўсталі скалы, і сонечнае святло, што танчыла на велічным вадаспадзе, асляпіла іх. Рака з ровам і зяннем абрыналася ў Нарнію з высокіх заходніх земляў, дзе былі яе вытокі. Яны ўжо ляцелі так высока, што рокат вады чуўся як ціхі слабы гук, але яшчэ недастаткова высока, каб пераляцець праз вяршыні скал. Тут давядзецца крыху палётаць зігзагамі, зазначыў крылаты. Добра трымайцеся. Ён пачаў лятаць узад уперад, падымаючыся вышэй пры кожным павароце. Паветра стало больш сцюдзёнае, і далёка ўнізе дзеці пачулі крыкі арлоў. Паслухайце. «Азірніцеся! Азірніцеся!» – сказала Полі. Яны бачылі ўсю даліну Нарніі, распасцёртую да самага небасхілу на ўсходзе. Там блішчэла мора. Цяпер вандроўнікі былі так высока, што змаглі разгледзець маленечкія вострыя горы, што паказаліся за паўночна-заходнімі верасовымі пусткамі, і шмат нечага, што нагадвала пясок далёка на поўдні. Як бы я хацеў, каб хтосьці распавёў нам, што гэта за мясціны, сказаў Дыгары. Я не думаю, што там нешта ёсць, сказала Полі. Там няма нікога і нічога не адбываецца. Свет з'явіўся толькі сёння. Вядома, але людзі дабяруцца туды, сказаў Дыгары. А потым у іх з'явяцца гісторыі. І гэта проста цудоўна, што цяпер іх няма, зазначыла Полі, бо пакуль нікога не прымушаюць усё гэта вывучаць. Бітвы, даты і ўсю гэтую лухту. Цяпер яны пераляцелі праз вяршыню скалы,
і праз некалькі хвілін раўнінная краіна Нарнія знікла з вачэй. Яны ляцелі па-над дзікай зямлёй з крутымі ўзгоркамі і цёмнымі лясамі, працягваючы трымацца ракі. Наперадзе былі высачэзныя горы, але зараз сонца біла вандроўнікам проста ў вочы, яны не маглі нічога разгледзець. Сонца апускалася ніжэй і ніжэй, пакуль заходняе неба не стала як адзін вялікі горан, напоўнены вадкім золатам. Нарэшце сонца села за востры пік, які на яркім фоне выглядаў такім вострым і плоскім, нібыта быў выразаны з кардону. «Тут не горача», — сказала Полі. «І ў мяне пачынаюць балець крылы», — адказаў крылаты. «Я не бачу даліны з возерам, пра якую казаў Аслан. Прапаную спусціцца і знайсці прыдатнае месца для начлегу. Мы не дабярэмся да таго саду сёння». «Так і, пэўна, ўжо час павячэраць?» — запытаўся Дыгары. Такім чынам крылаты спускаўся ўсё ніжэй і ніжэй. Чым больш яны набліжаліся да зямлі і наўкол паўставалі ўзгоркі, тым цяплейшым рабілася паветра. І пасля шматгадзіннай вандроўкі, падчас якой не было чуваць нічога, акрамя ўзмахаў крылаў, было прыемна зноў пачуць знаёмыя і зямныя гукі. Шэпт ракі ў каменным рэчышчы, парыпванне дрэваў ад свежага ветрыку, ад нагрэтай сонцам зямлі, травы і кветак падымаўся цёплы, прыемны пах. Нарэшце крылаты прызямліўся, Дыгары скаціўся ўніз і дапамог спусціцца Полі. Абодва радаваліся магчымасці размяць здранцвелыя ногі. Даліна, у якой яны апынуліся, была ў самым сэрцы гор. Заснежаныя вяршыні, адна з якіх здавалася ружова-чырвонай у адбітку захаду, узвышаліся над імі. «Я хачу есці», — сказаў Дыгары. «Ну дык частуйся», — прапанаваў крылаты, набіўшы поўны рот травы. Потым ён падняў галаву, ўсё яшчэ жуючы з травінкамі, што тырчалі з абодвух бакоў яго рота, як вусы, і прамовіў: «Давайте вы двое, не саромцеся, тут на ўсіх хопіць». «Але мы не ямо траву», — прамовіў Дыгары. Крылаты сказаў праз набіты рот: «Тады не ведаю, што вы будзеце рабіць тут. Тут вельмі смачная трава». Полі і Дыгары збянтэжана паглядзелі адно на аднаго. «Ведаеш, я думаю, хтосьці мусіў паклапаціцца, каб у нас была ежа», — вымавіў Дыгары. «Упэўнены, Аслан зрабіў бы гэта, калі б вы яго попрасілі», — сказаў крылаты. «Хіба ён не ведаў, што нам спатрэбіцца ежа, нават калі мы яго не попрасілі?» — спыталася Полі. «Не сумняваюся, што ведаў», — адказаў конь, усё яшчэ з поўным ротам. «Аднак мне здаецца, што яму падабаецца, калі яго аб нечым просяць». «Але што нам цяпер рабіць?» — запытаўся Дыгары. «Я не ведаю», — прамовіў крылаты. «Хіба што... пакаштуйце травы. Вам яна можа спадабацца больш, чым вы думаеце». «Не будь дурнем», — сказала Полі, тупнуўшы ногой. «Людзі не ядуць траву, як ты не ясі адбіўныя з бараніны, дзеля ўсяго святога. Не кажы пра адбіўныя і падобную ежу», — попрасіў Дыгары. «Ад гэтага робіцца толькі горш».
І яшчэ Дыгары сказаў, што Полі варта перанесціся дадому з дапамогай пярсцёнка ўзяць паесці. Ён сам не мог гэтага зрабіць, бо мусіць выканаць тое, што паабяцаў Аслану. І калі ён ізноў з'явіцца дома, можа здарыцца штосьці такое, з-за чаго ён не зможа вярнуцца. Але Полі сказала, што не пакіне яго. А Дыгары зазначыў, што гэта вельмі высакародна з яе боку. «Ведаеш што?» – спыталася Полі. «У мяне засталося крыху ірысак у пакеціку, у курцы. Гэта ж лепш, чым нічога». «Нашмат лепш», – пагадзіўся Дыгары. «Але будь асцярожнай, каб не дакрануцца да пярсцёнка, калі будзеш апускаць руку ў кішэню». Гэта была складаная і далікатная справа. Але ўрэшце ў іх атрымалася. Папяровы пакуначак быў моцна пакамечаны і ліпкі, калі яны нарэшце вынялі яго, таму хутчэй трэба было аддзіраць паперу ад ірысак, чым даставаць іх адтуль. Некаторыя дарослыя, вы ведаеце, які вэрхал яны, бывае, падымаюць за спраў кшталту гэтай, лепей бы абышліся зусім без вячэры, чым з'елі тыя ірыскі. Всяго іх было 9. Дыгары прыйшла ў галаву геніяльная ідэя. Кожнаму з'есці па 4 і пасадзіць 9-ю. Бо, як ён сказаў, калі прут ад ліхтара ператварыўся ў маленькае ліхтарнае дрэва, чаму ірыска не можа ператварыцца ў ірыскавае дрэва? Яны выкапалі невялікую ямку і закапалі адну ірыску. Потым з'елі астатнія, спрабуючы есці як мага павальней. Это была сціплая вячэра, нават з улікам усёй прыліплай паперы, якую ім таксама давялося праглынуць. Крылаты лёг, скончыўшы свой шыкоўны банкет. Дзеці падышлі і селі па баках, прыхіліўшыся да яго цёплага цела. А калі ён распасцёр над кожным з іх крылы, ім стала сапраўды утульна. Пакуль з'яўляліся яскравыя маладыя зоры гэтага свету, падарожнікі ўсё абгаварылі. Як Дыгары спадзяваўся атрымаць нешта для маці, і як замест гэтага яго паслалі на заданне, яны паўтарылі адно аднаму ўсе прыкметы, паводле якіх можна пазнаць месца, якое шукаюць, блакітнае возера і ўзгорак з садам на вяршыне. Размова якраз стала запавольвацца, бо яны пачалі засынаць. Раптам Полі села, цалкам прачнуўшыся, і сказала: «Ціха!» Усе прыслухоўваліся так старанна, як толькі маглі. Магчыма, гэта быў вецер у галінах дрэваў, праз некаторы час вымавіў Дыгары. «Я не ўпэўнены», – сказаў крылаты, – «у любым выпадку...» «Чакай! О, зноў! Клянуся Асланам, там нешта ёсць». Он шумна ўзняўся на ногі, дзеці таксама ўсхапіліся, крылаты рысі ўзад уперад з пахрапваннем і ржаннем. Дзеці на дыбачках абышлі ўсё навокал, зазіраючы за кожны куст і дрэва. Ім усё здавалася, што яны нешта бачаць. І адзін раз Полі нават была ўпэўненая, што заўважыла высокую цьмяную постаць, якая рухалася ў заходнім кірунку. Але яны нічога не знайшлі, і ўрэшце крылаты зноў лёг, а дзеці ўладкаваліся пад яго крыламі. Яны адразу ж праваліліся ў сон.
Крылаты яшчэ доўгі час не спаў, насцярожана прыслухоўваючыся ў цемры, і часам па яго скуры прабягалі дрыжыкі, нібыта на яго села муха. Але ўрэшце ён таксама заснуў. Раздзел 13. Нечаканая сустрэча. «Прачынайся, дыгары, прачынайся, крылаты!» – пачуўся голас Полі. «Вырасла ірыскавае дрэва! І раніца проста найцудоўнейшая!» Нізкае святло ранішняга сонца бруілася праз лес, трава пашарэла ад расы, і павуцінне было нібыта срэбрам. Зусім блізка ад іх расло маленькае дрэўца памерам з яблыню з вельмі цёмнай карой. Яго белаватае лісце моцна нагадвала паперу і было як у расліны, што называецца луннік, а шмат дробных карычневых пладоў на ім выглядалі амаль як фінікі. «Ура!» – выгукнуў дыгары. «Але спачатку я збіраюся акунуцца». Праз усыпаныя кветкамі зарасці ён пабег да берагу ракі. Ці купаліся вы калі-небудзь у горнай рацэ, плыткія воды якой коцяцца над чырвонымі, блакітнымі і жоўтымі камянямі, што блішчаць на сонцы? У ёй гэтак жа добра, як у моры, а можа нават і лепей. Вядома, дыгары давялося зноў апрануцца, не абсохнуўшы, але гэта было таго вартае. Калі ён вярнуўся, Полі пайшла да ракі купацца. Прынамсі, яна сказала, што купалася, але мы ведаем, што яна не асабліва добра плавала, і, магчыма, лепей не задаваць зашмат пытанняў. Крылаты таксама наведаў раку, але ён толькі пастаяў у сярэдзіне плыні і, нахіліўшыся, доўга піў, а потым патрос грывай ды некалькі разоў заржаў. Полі і дыгары падышлі да ірыскавага дрэва. Плады былі вельмі смачныя, не зусім як ірыскі, больш мяккія і сакавітыя, але нагадвалі іх. Крылаты таксама выдатна паснедаў. Ён пакаштаваў адзін з пладоў ірыскавага дрэва. Яму спадабалася. Але конь сказаў, што ў гэты час яму больш даспадобы трава. Потым з некаторымі цяжкасцямі дзеці ўзлезлі яму на спіну, і другая вандроўка пачалася. Яна была нават лепшай за ўчарашнюю. Часткова таму, што кожны пачуваўся такім бадзёрым, а часткова таму, што сонца, якое толькі што ўзышло, было за іх спінамі, і, вядома, ўсё выглядае прыгажэйшым, калі святло ззаду цябе. Это была цудоўная паездка. Вялікія заснежаныя горы высіліся над імі з усіх бакоў. Даліны нізка пад імі былі такія зялёныя, і ўсе ручаі, якія цяклі ад ледавікоў да галоўнай ракі, былі такія блакітныя, што здавалася, быццам яны ляцяць над гіганцкім пано, зробленым з найкаштоўнейшых камянёў. Ім хацелася б, каб гэтая частка прыгоды працягвалася як мага даўжэй. У хуткім часе яны адчулі нейкі пах і сталі пытацца адзін у аднаго: «Што гэта? Ты адчуваеш гэты пах? Адкуль ён?» Нябесны водар, цёплы і залаты, нібыта пах усіх найсмачнейшых пладоў і кветак у свеце, далятаў да іх аднекуль спераду. «Ён ідзе
вунь з той даліны з возерам, сказаў крылаты. Так, пагадзіўся дыгары, і зірніце, там за возерам зялёны ўзгорак, і паглядзіце, якая блакітная вада. Гэта, напэўна, тое самае месца, сказалі ўсе трое. Крылаты шырокімі коламі спускаўся ніжэй і ніжэй, абледзянелыя пікі падымаліся ўсё вышэй і вышэй над імі, паветра з кожным імгненнем рабілася ўсё больш цёплае і духмянае, такое салодкае, што ад яго амаль наварочваліся слёзы. Цяпер крылаты ляцеў з нерухома распасцёртымі крыламі і шукаў капытамі зямлю. Стромы зялёны ўзгорак хутка набліжаўся, праз імгненне конь крыху нязграбна прызямліўся на ягоны схіл. Дзеці скаціліся з конскай спіны, упалі, не выцеўшыся, на цёплую невысокую траву і схапіліся, пераводзячы дых. Яны прызямліліся недалёка ад вяршыні ўзгорка і адразу ж пачалі ўзбірацца далей. Я не думаю, што крылаты змог бы падымацца, калі б у яго не было крылаў для раўнавагі. Іх узмахамі ён раз-пораз сабе дапамагаў. Самую вяршыню ўзгорка атачала высокая агароджа. Унутры раслі дрэвы. Галіны звісалі над агароджай, іх лісце было не толькі зялёнае, але яшчэ блакітнае і срэбнае, што было відаць, калі вецер гойдаў галінкі. Дабраўшыся да вяршыні, вандроўнікі абышлі наўкол амаль што ўсю агароджу, перш чым знайшлі браму. Высокую браму золата, моцна замкнёную, звернутую на ўсход. Да гэтага часу, я мяркую, крылаты і Полі думалі, што зойдуць у сад разам з дыгары, але цяпер яны ўжо так не думалі. Мы ніколі не бачылі месца, якое было б настолькі відавочна адасоблены. Дыгары адразу зразумеў, што астатнія не пойдуць, ды не маглі б пайсці з ім. Ён рушыў да брамы адзін. Падышоўшы зусім блізка, дыгары пабачыў словы, напісаныя на золаце срэбнымі літарамі: «Заходзь у сад праз браму, ці не заходзь зусім. Хутчэй вазьмі для іншых, не для сябе мой плод. Бо знойдзе ўсё, што хоча, і роспач разам з тым, той, хто крадзе падступна і лезе цераз плод». Хутчэй вазьмі для іншых, мільганула ў галаве дыгары. Якраз гэта я і збіраюся зрабіць. Значыць, я не павінен есці сам. Не ведаю, пра што гэтае балбатанне ў перадапошнім радку. Заходзь у сад праз браму. Хто захоча лезці праз агароджу, калі можна ўвайсці праз браму? Але як яна адчыняецца? Ён дакрануўся да брамы, яна адразу ж шырока расхінулася ўнутр, павярнуўшыся на завесах без аніякага гуку. Цяпер, калі ён мог зазірнуць за агароджу, гэтае месца выглядала яшчэ больш прывабным. Ён увайшоў вельмі ўрачыста, азіраючыся навокал. Унутры было надзвычай ціха. Нават ад фантана, які біў амаль у сярэдзіне саду, далятаў толькі ледзь чутны гук. Навокал разліваўся цудоўны водар. Гэта было радаснае месца.
але вельмі сур'ёзнае. Ён адразу пазнаў патрэбнае дрэва, часткова таму, што яно стаяла ў самай сярэдзіне, а часткова таму, што яно было абсыпана вялікімі срэбнымі яблыкамі, якія ззялі і адкідвалі святло ўніз на цяністыя месцы, куды не сягала сонца. Дыгары падышоў наўпрост да дрэва, сарваў яблык і паклаў яго ў нагрудную кішэнь. Але ён не ўтрымаўся, разгледзеў і панюхаў яго перад тым, як схаваць. Лепей бы ён так не рабіў. Яго ахапілі жудасная смага, голад, і страшэнна захацелася пакаштаваць гэты плод. Ён хутка засунуў яго ў кішэню, але ж на дрэве было яшчэ шмат яблыкаў. Няўжо ён зробіць кепска, калі пакаштуе адзін? Урэшце, падумаў ён, надпіс на браме можа быць і не зусім загадам. Это можа быць толькі парада. А каму ёсць справа да парады? А нават калі гэта загад. Ці ён парушыць яго, калі з'есць яблык? Ён жа спомніў словы загаду: хутчэй вазьмі для іншых. Разважаючы пра ўсё гэта, Дыгары выпадкова паглядзеў скрозь галіны ў кірунку верхавіны дрэва. Там, на галіне над яго галавой, сядзела, уладкаваўшыся нібыта на седале для сну, цудоўная птушка. Здавалася, што яна заснула. Магчыма, праўда, не зусім. Адно вока было ледзь прыкметна адплюшчана. Птушка была большая за арла, спераду жоўта-памаранчавая, на галаве пунсовы чубок, а хвост быў пурпуровы. І гэта сведчыць, казаў Дыгары пасля, калі распавядаў сваю гісторыю іншым, што трэба быць вельмі асцярожнымі ў чароўных месцах. Ты ніколі не ведаеш, хто можа за табой назіраць. Але я думаю, Дыгары не ўзяў бы сабе яблык у любым выпадку. У тыя часы рэчы кшталту «не крадзі» сядзелі ў галовах хлопцаў больш надзейна, чым зараз. Хаця, зрэшты, цвёрдай упэўненасці ў гэтым не было. Дыгары якраз разварочваўся, каб ісці да брамы, але спыніўся, каб лепей разгледзець сад, і застыў ад жаху. Ён быў не адзін. Усяго ў некалькіх метрах ад яго стаяла вядзьмарка. Яна выкінула агрызак толькі што з'едзенага яблыка, ягоны сок быў цямнейшым, чым можна было б чакаць, і ад яго вакол вядзьмарчыных вуснаў з'явілася страшная пляма. Дыгары адразу здагадаўся, што яна, пэўна, пералезла праз агароджу. І ён пачаў разумець, што ў радку, які папярэджваў, што той, хто знойдзе, што хоча, атрымае разам з тым роспач. Вось дзе быў сэнс. Бо вядзьмарка выглядала больш моцнай і ганарыстай, чым калі-небудзь раней. У нейкім сэнсе нават пераможнай, але яе твар быў змярцвела белы, як соль. Всё гэта в імгненне пранеслася ў галаве Дыгары, затым ён пабег прэч і нёсся да брамы так хутка, як толькі мог. Вядьмарка кінулася наўздагон. Як толькі ён выбег з саду, брама сама зачынілася за ім. Это дало яму фору, але ненадоўга. Да таго моманту, як ён падбег да сяброў і крыкнуў: «Хутчэй заскоквай полі! Падымайся, крылаты!»
Ведьмарка пераскочыла праз агароджу і зноў была ўжо блізка. «Стойце там, дзе стаіце!» — закрычаў Дыгары, павярнуўшыся тварам да яе. «Ці мы ўсе знікнем! Не падыходзьце ні на крок бліжэй!» «Дурны хлопчык!» — сказала ведьмарка. «Чаму ты ўцякаеш ад мяне? Я не зраблю табе нічога кепскага. Калі ты не спынішся і не выслухаеш мяне зараз, ты не здабудзеш веды, якія змаглі б зрабіць цябе шчаслівым да канца жыцця». «Не, я не хачу гэтага чуць, дзякуй!» — сказаў Дыгары. Але насамрэч ён хацеў. «Я ведаю, з якім заданнем ты прыляцеў сюды», — працягвала ведьмарка, «бо гэта была я побач з вамі ў лесе мінулай ноччу і чула ўсе вашыя нарады. Ты сарваў плод у гэтым садзе. Цяпер ён у цябе ў кішэні. І ты, не пакаштаваўшы, збіраешся адвесці яго назад і льву, каб ён яго з'еў, каб ён ім скарыстаўся. Ты прасцяк. Ты ведаеш, што гэта за плод? Я распавяду табе. Гэта яблык маладосці, яблык жыцця. Я ведаю, бо пакаштавала яго. І я ўжо адчуваю перамены ў сабе. Я ведаю, што ніколі не састарэю і не памру. З'еш яго, хлопчык, з'еш яго. І мы абодва, і мы абое будзем жыць вечна і будзем каралём і каралевай усяго гэтага свету. Ці твайго свету, калі вырашым вярнуцца туды. Не, дзякуй, сказаў Дыгары. Не думаю, што вельмі захачу жыць і жыць пасля таго, як усе, каго я ведаю, згінуць. Я лепей пражыву звычайны час, памру і пайду на нябёсы. Але як жа твая маці, якую ты быццам бы так моцна любіш? І якое дачыненне яна мае да гэтага? Ці ты не разумееш, дурань, што адзін кавалачак гэтага яблыка ацаліць яе? Ён у тваёй кішэні, мы тут адны, і леў далёка. Выкарыстай сваю магію, вярніся ў свой свет. Праз хвіліну ты будзеш каля ложка маці і аддасі ёй плод. Праз 5 хвілін ты пабачыш, як колеры вяртаюцца на яе твар. Яна скажа табе, што боль знік, што пачуваецца лепей, потым яна засне. Падумай пра гэта. Гадзіны салодкага сапраўднага сну без болю, без лекаў. Назаўтра ўсе будуць казаць, як цудоўна яна паправілася. Хутка яна будзе зноў здаровая, ўсё зноў будзе добра. У тваім доме зноў будзе радасць. Ты будзеш, як іншыя хлопчыкі. Ой, выдыхнуў Дыгары, нібыта яго паранілі, і паклаў руку на сэрца. Ён зразумеў, што перад ім ляжыць
найжахлівейшы выбар. Што для цябе зрабіў леў, каб ты быў яго рабом? Запыталася вядзьмарка. Што ён зможа табе зрабіць, калі ты вернешся ў свой уласны свет? І што падумала б твая маці, калі б ведала, што ты мог спыніць яе боль, вярнуць ёй жыццё і ўратаваць сэрца твайго бацькі ад роспачы? А ты вырашыў заняцца справамі дзікай жывёлы ў дзіўным свеце, да якога не маеш ніякага дачынення? Я не думаю, што ён дзікая жывёла, прасіпеў Дыгар. Я не ведаю. Тады ён нешта горшае, сказала вядзьмарка. Паглядзі, што ён ужо табе зрабіў. Паглядзі, якім неміласэрным ты стаў. Так ён робіць з кожным, хто слухае яго. Ты жорсткі, бязлітасны хлопчык, дазволіш сваёй маці памерці замест таго, каб... Замаўчыце! Ці вы думаеце, што я не разумею? Але я паабяцаў. Але ты не ведаў, што абяцаў, і ніхто тут не змог цябе папярэдзіць. Маці самой, сказаў Дыгар, не спадабалася б гэта. Яна неверагодна строгая наконт выканання абяцанняў і крадзяжоў і усялякіх такіх рэчаў. Яна б сказала мне не рабіць гэтага адразу ж, калі б была тут. Але ёй не абавязкова пра гэта ведаць. Ты не скажаш ёй, як здабыў яблык. Твайму бацьку няма неабходнасці гэта ведаць. Нікому ў тваім свеце не трэба нічога ведаць пра ўсю гэтую гісторыю, і табе не абавязкова браць з сабой назад гэтую дзяўчынку. Тут вядзьмарка зрабіла фатальную памылку. Вядома, Дыгар ведаў, што Полі можа вярнуцца з дапамогай уласнага пярсцёнка, як ён мог вярнуцца з дапамогай свайго. Але вядзьмарка гэтага не ведала. І ганебнасць гэтай прапановы пакінуць Полі у момант зрабіла ўсе астатнія словы, якія вядзьмарка казала яму, няправільнымі і пустымі. І яго розум раптам прасвятліўся, і Дыгар сказаў: «Паслухайце, а калі гэта ўсё пачало вас цікавіць, чаму вы раптам так моцна сталі клапаціцца пра маю маці? Якая вам да гэтага справа? Што ў вас за гульня?» «Малайчына, дых!» – прашаптала Полі яму на вуха. «Хутчэй, хутчэй уцякайма!» Яна не наважвалася нічога сказаць на працягу ўсёй размовы, бо, разумееце, гэта не яе маці памірала. «Тады збірайся, забірайся, ну!» – мовіў Дыгар, падсаджваючы яе на спіну крылатага, а затым ускараскаўся і сам. «Конь распасцёр крылы! Уцякайце, дурні!» – крыкнула вядзьмарка. «Падумай пра мяне, хлопчык, калі будзеш ляжаць, стары і слабы, паміраць! Узгадай,
як ты адкінуў шанец на бясконцую маладосць! Больш яго не будзе! Яны былі ўжо так высока, што ледзь-ледзь яе чулі. Вядзьмарка таксама не губляла часу на тое, каб глядзець на іх. Яны ўбачылі, што яна пайшла на поўнач уніз па схіле ўзгорка. У той дзень яны ўсталі вельмі рана, і тое, што адбылося ў садзе, цягнулася нядоўга. Таму Крылаты і Полі сказалі, што будзе лёгка вярнуцца назад у Нарнію да ночы. Дыгары на зваротным шляху маўчаў, а яны саромеліся размаўляць з ім. Вельмі засмучаным, ён не быў цалкам упэўнены, што зрабіў правільна. Але, узгадваючы слёзы у вачах Аслана, умацоўваўся ў сваім рашэнні. Увесь дзень Крылаты нёс іх на ўсход, крылы яго не стамляліся, а рака паказвала яму шлях праз горы. Яны ляцелі над дзікімі лясістымі ўзгоркамі, потым над вялікім вадаспадам і далей, туды, дзе на лясы Нарніі падаў цёмны цень магутнай скалы. Калі неба пачырванела ад сонца, якое ўжо заходзіла, Крылаты пабачыў, што каля ракі сабралася шмат істотаў. І хутка ён змог заўважыць пасярод іх самога Аслана. Крылаты слізнуў уніз, склаў крылы і прызямліўся лёгкім галопам, потым ён спыніўся. Дзеці спешыліся. Дыгары пабачыў, як звяры, гномы, сатыры, німфы і іншыя расступіліся ўлева і ўправа, каб даць яму прайсці. Ён падышоў да Аслана, аддаў яму яблык і сказаў: «Я прынёс вам яблык, які вы прасілі, сэр». Раздзел 14. Пра тое, як пасадзілі дрэва. «Выдатная праца», – прамовіў Аслан. І Дыгары зразумеў, што все нарнійцы пачулі словы Аслана і што гэтая гісторыя будзе перадавацца ад бацькі сыну ў новым свеце сотні год, а магчыма, вечна. Але яму не пагражала заганарыцца, бо ён зусім не думаў пра гэта цяпер, калі апынуўся твар у твар з Асланам. Гэтым разам ён адчуў, што можа глядзець льву проста ў вочы. Ён забыўся на ўсе трывогі і пачуваўся цалкам задаволеным. «Выдатна, сын Адама», – сказаў леў. «Гэты плод каштаваў табе голаду, смагі і слёз. Толькі твае рукі павінны пасадзіць зярнятка дрэва, якое стане абаронай Нарніі. Кінь яблык у бок ракі, там глеба мяккая». Дыгары зрабіў, як яму было сказана. Усе так сцішыліся, што можна было пачуць мяккі гук, з якім яблык упаў у глебу. «І кінуў ты добра», – мовіў Аслан. «А цяпер пяройдзем да каранацыі караля Фрэнка Нарнійскага і Хелен, яго каралевы». Дзеці ўпершыню звярнулі ўвагу на гэтых дваіх. Тыя былі апранутыя ў дзіўнай прыгожыя строі. З іх плячэй бруіліся багатыя мантыі,
4 гномы трымалі шлейф караля, а 4 рачныя німфы – каралевы. На галовах у іх нічога не было. Хелен распусціла валасы, ад гэтага стала выглядаць нашмат прыгажэйшай. Ды не валасы, не вопратка зрабілі іх такімі адрознымі ад тых, якімі яны былі раней. Іх твары мелі новыя выразы, асабліва твар караля. Уся вастрыня, хітрасць і звадлівасць, якія прысталі да яго, калі ён быў лонданскім вознікам, здавалася, былі змытыя, і стала прасцей пабачыць адважнасць і дабрыню, якія ў яго былі заўсёды. Магчыма, на яго паўплывала паветра маладога свету, ці размова з Асланам, ці тое і другое. «Шчыра скажу, — прашаптаў крылаты на вуха Полі, — мой стары гаспадар змяніўся гэтак жа, як я. Зірніце толькі, цяпер ён сапраўдны гаспадар». «Так, але не шапчы мне ў вуха, — сказала Полі, — бо гэта вельмі козытна». «Зараз, — загадаў Аслан, — хто-небудзь развяжыце вузел, які вы сплялі з тых дрэваў, і давайце паглядзім, што там». Цяпер Дыгары пабачыў, што непадалёк, шчыльна адно да аднаго, раслі 4 дрэвы, і іхнія галіны перапляліся паміж сабой такім чынам, што ўтварылася нешта накшталт клеткі. 2 сланы і некалькі гномаў хутка ўсё разблыталі. Унутры было 3 рэчы. Першая – маладое дрэўца нібыта золата, другая – маладое дрэўца нібыта са срэбра, а трэцяй быў варты жалю суб'ект у бруднай вопратцы, які, згорбіўшыся, сядзеў паміж тымі дрэўцамі. «Нішто сабе! — прашаптаў Дыгары. — Дзядзька Эндру!» Каб патлумачыць тое, што здарылася, трэба вярнуцца крыху назад. Звяры, як вы памятаеце, спрабавалі пасадзіць і паліць яго. Вада вярнула дзядзьку да прытомнасці, ён пабачыў, што наскрозь прамоклы, пасцёгны закапаны ў зямлю, якая хутка ператваралася ў гразь, і акружаны большай колькасцю дзікіх звяроў, чым калі-небудзь мог уявіць у сваім жыцці. Таму і не дзіўна, што ён пачаў крычаць і выць. У пэўным сэнсе гэта было добра, бо нарэшце ўсе пераканаліся, нават дзік, што ён жывы. Таму жывёлы зноў адкапалі яго. Штаны былі сапраўды ў жудасным стане. Як толькі дзядзькавы ногі былі вызваленыя, ён паспрабаваў цячы, але сланіха адным хуткім рухам абвіла хобат вакол яго таліі. Цяпер усе лічылі, што дзядзьку Эндру варта дзесьці захаваць да таго часу, калі у Аслана з'явіцца магчымасць прыйсці, паглядзець на яго і сказаць, што з ім рабіць. Таму звяры сплялі вакол яго нешта кшталту клеткі ці сеткі. Потым яны прапанавалі яму ўсё, што на іх погляд было ядомае. Асёл сабраў вялікі ахапак калючак і кінуў унутр. Але не было падобна на тое, што дзядзьку Эндру яны цікавілі. Вавёркі закідвалі яго градам арэхаў, але ён толькі закрываў галаву рукамі і намагаўся схавацца. Птушкі лёталі туды-сюды, старанна скідваючы на яго чарвякоў. Самы шчодры быў мядзведзь. Днём ён знайшоў гняздо дзікіх пчолаў.
І замест таго, каб самому з'есці тое, што там было, а яму вельмі хацелася, шляхетная істота прынесла гняздо дзядзьку Эндру. Медведь перакінуў всю ліпкую масу праз вяршыню клеткі, і, на жаль, яна трапіла дзядзьку Эндру проста ў твар. Там яшчэ былі жывыя пчолы. Медведь, які зусім не быў бы супраць, калі б яго самога пляснулі сотамі па твары, не мог зразумець, чаму дзядзька Эндру адхіснуўся назад, паслізнуўся і сеў. Ён сеў на купу калючак. «А як бы там ні было, — сказаў Дик, — шмат мёду трапіла ў рот гэтай істоты. Гэта мусіць прынесці яму, ёй нейкую карысць». Жывёлам пачынаў сапраўды падабацца іх дзіўны гадаванец, і яны спадзяваліся, што Аслан дазволіць ім пакінуць яго. Самыя разумныя цяпер былі амаль упэўненыя, што некаторыя гукі, якія выляталі з яго рота, мелі значэнне. Яны ахрысцілі яго Брэндзі, бо гэта ён паўтараў найчасцей. Урэшце ім давялося пакінуць яго там на ноч. Аслан быў заняты ўвесь дзень, даючы ўказанні новым каралю і каралеве, займаючыся іншымі важнымі справамі, і не мог наведаць беднага старога Брэндзі. З усіх арэхаў, персікаў, яблыкаў і бананаў, якія яму накідалі, атрымалася някепская вячэра. Але нельга сказаць, што ён добра правёў ноч. «Прывядзіце гэтую істоту, — загадаў Аслан». Адзін са сланоў падняў дзядзьку Эндру хобатам і паклаў яго да лап і льва. Дзядзька Эндру быў занадта спалоханы, каб варушыцца. «Калі ласка, Аслан, — попрасіла Полі, — ці можаш ты сказаць штосьці, каб ён перастаў баяцца? І яшчэ, ці мог бы ты сказаць штосьці, каб ён ніколі больш сюды не вярнуўся?» «Ты думаеш, ён захоча?» — спытаўся Аслан. «Ведаеш, Аслан, — сказала Полі, — ён можа паслаць кагосьці яшчэ. Яго так захапіла, што прут ад ліхтара вырас у дрэва ліхтар, і ён думае, яго думкі — вялікае глупства, дзіця, — мовіў Аслан. Гэты новы свет пакуль што напаўняецца жыццём, бо спеў, якім я абудзіў яго, всё яшчэ лунае ў паветры і грукоча ў зямлі. Так будзе нядоўга. Але я не магу гэтага сказаць старому грэшніку, і я таксама не магу яго суцешыць. Ён сам зрабіў так, што не здольны чуць мой голас. Калі я загавару з ім, ён пачуе толькі рык і роў. О, сыны Адама! Чаму ж вы адгароджваецеся ад усяго, што можа пайсці вам на карысць? Але я дам яму адзіны дар, які ён яшчэ можа прыняць. Леў засмучана нахіліў вялікую галаву і выдыхнуў ускрыўлены страхам твар чараўніка. «Спі, — сказаў ён, — спі і на некалькі гадзін адпачні ад усіх пакутаў, якія ты сам сабе стварыў». Дзядзька Эндру імгненна перакаціўся на спіну, заплюшчыў вочы і спакойна засоп.
Аднясіце яго ў бок і пакладзіце, загадаў Аслан. Цяпер, гномы, пакажыце сваё кавальскае майстэрства. Зрабіце 2 кароны для вашых караля і каралевы. Больш гномаў, чым вы маглі б сабе ўявіць, паспяшаліся да залатога дрэва. Яны ў імгненне вока сарвалі ўсё лісце і адламалі некалькі галінак. Цяпер дзеці пабачылі, што дрэва не проста выглядала залатым, але было сапраўднага мяккага золата. Вядома ж, яно вырасла з 2 залатых манетак, якія выпалі з кішэні дзядзькі Эндру, калі яго перавярнулі дагары нагамі. А таксама і срэбнае дрэва вырасла са срэбных. Здавалася, з ніадкуль узяліся кучы сухога галля для распальвання, маленькія кавадлы, молаты, абцугі і мяхі. У наступнае імгненне, як гэтыя гномы любілі сваю працу, палаў агонь, мяхі раўлі, золата плавілася, молаткі грукаталі. 2 краты, якіх Аслан перад тым адправіў капаць, што яны любілі больш за ўсё, высыпалі да ног гномаў горку каштоўных камянёў. Пад спрытнымі пальцамі маленькіх кавалёў 2 кароны набылі форму абручоў, але яны не былі такія пачварныя і цяжкія, як сучасныя еўрапейскія кароны, а лёгкія, далікатныя, дасканалай формы. Яны сапраўды ўпрыгожылі тых, хто іх надзяваў. Карона караля была аздобленая рубінамі, а каралевы смарагдамі. Калі кароны астудзілі ў рацэ, Аслан загадаў Фрэнку і Хелен апусціцца перад ім на калені і ўсклаў кароны на іх галовы. Потым сказаў: «Падыміцеся, кароль і каралева Нарніі, бацька і маці шматлікіх каралёў, якія будуць кіраваць Нарніяй, выспамі і Арханлэндам. Будьце справядлівымі, літасцівымі і мужнымі. Хай з вамі будзе добраславенне». Тут усе закрычалі «Ура!», забрахалі, заржалі, затрубілі і залопалі крыламі, а каралеўская пара стаяла, выглядаючы урачыста і крыху сарамяжліва, што рабіла іх яшчэ больш высакароднымі. І калі Дыгары яшчэ вітаў караля і каралеву, ён пачуў, як глыбокі голас Аслана побач з ім прамовіў: «Глядзіце!» Усе ў натоўпе павярнулі галовы і выдыхнулі ад здзіўлення і радасці. Непадалёк яны пабачылі дрэва, што ўзносілася над іх галовамі. Раней яго тут не было. Мусіць, пакуль усе былі занятыя каранацыяй, яно вырасла ціха, але хутка, як сцяг, калі яго падымаюць на флагшток. Здавалася, што яго разложыстыя галіны адкідваюць святло, а не цень, і пад кожным лістом, нібы зорка, зіхацеў срэбны яблык. Але нават не ад выгляду, а ад паху, які ад яго ішоў, ва ўсіх заняло дыханне. Нейкі час ніхто не мог думаць ні пра што іншае. «Сын Адама», – сказаў Аслан, – «ты добра пасеяў. А для вас, нарнійцы, абарона гэтага дрэва будзе вашым
першым абавязкам, бо гэта ваш шчыт. Вядзьмарка, пра якую вам казаў я, уцякла далёка на поўнач свету. Яна будзе жыць там, і яе цёмная магія будзе набіраць моц. Але пакуль гэтае дрэва буяе, яна ніколі не прыйдзе ў Нарнію. Яна не асмеліцца падысці да дрэва бліжэй, чым на сотні кіламетраў, бо яго пах, які ёсць радасць, жыццё і здароўе для вас, смерць, жах і адчай для яе. Все урачыста глядзелі на дрэва. Раптоўна Аслан павярнуў галаву. Калі ён зрабіў гэта, ад яго грывы ўпалі сонечныя блікі святла і паглядзеў на дзяцей сваімі вялікімі вачыма. «Што такое, дзеці?» – спытаўся ён, бо ўбачыў, што яны перашэптваюцца і штурхаюць адно аднаго. «О, Аслан, сэр!» – адказаў Дыгары, чырванеючы. «Я забыўся сказаць табе. Вядзьмарка ўжо з'ела адзін з такіх яблыкаў, з якіх расце дрэва». Ён насамрэч не сказаў усяго, пра што думаў, але Полі адразу ж вымавіла гэта за яго. Дыгары заўсёды значна больш за яе баяўся падацца дурнем. «Так мы подумали, Аслан», — сказала яна, — «што тут мусіць быць нейкая памылка. І не можа быць, каб яна сапраўды не выносіла пах гэтых яблыкаў». «Чаму ты так думаеш, дачка Евы?» – запытаўся Аслан. Яна з'ела адзін». «Дзіця», – адказаў ён. «Менавіта таму ўсе астатнія цяпер выклікаюць у яе жах. Так адбываецца з тымі, хто зрывае і есць яблыкі ў неналежны час і неналежным чынам. Плод добры, але потым ён выклікае агіду». «Зразумела», – сказала Полі. «Раз яна сарвала яго не ў час, ён не спрацуе для яе. У сэнсе не зробіць яе вечна маладой і ўсё такое». «На жаль», – мовіў Аслан, хітаючы галавой, – «зробіць. Рэчы заўсёды працуюць адпаведна іх прыродзе. Яна атрымала тое, што прагнула яе сэрца. Цяпер яе сіла не паменшыцца, а дні не скончацца, як у багіні. Але калі ў цябе злое сэрца, бясконцыя гады толькі падаўжаюць роспач, і яна пачынае гэта разумець. Усе атрымліваюць тое, чаго прагнуць, і ім не заўсёды гэта падабаецца. Я сам ледь не з'еў адзін, Аслан», – прызнаўся Дыгары. «Ці я так, дзіця», – сказаў Аслан, – «бо плады заўсёды дзейнічаюць, як мусяць дзейнічаць. Але яны не ідуць на дабро нікому, хто зрывае іх, ідучы за ўласнымі жаданнямі. Калі б любы нарніец без просьбы скраў яблык і пасадзіў яго тут, каб абараніць Нарнію, ён бы абараніў, але ператварыў бы Нарнію у яшчэ адну моцную і жорсткую імперыю, як Чарн.
І тады Нарнія не была б той добрай зямлёй, якой я задумаў яе. І вядзьмарка спакушала цябе зрабіць інакш, сынок. Ці не так? Так, Аслан, яна хацела, каб я ўзяў яблык дадому для маці. Зразумей, тады б яно ацаліла яе, але ні ты, ні яна не былі б шчаслівыя. Прыйшоў бы дзень, калі вы абое азірнуліся б назад і сказалі б, што лепей бы яна памерла ад той хваробы. І Дыгары не мог адказаць нічога, бо яго душылі слёзы, і ён пакінуў усе спадзяванні на тое, што можа захаваць жыццё сваёй маці. Але ў той жа час ён разумеў. Леў ведаў, што магло б здарыцца і што могуць быць рэчы больш жахлівыя за смерць дарагога чалавека. Але Аслан ізноў загаварыў. Вось што здарылася б, дзіця, калі б ты скраў яблык. Але зараз такога не адбудзецца. Тое, што я дам табе, прынясе радасць. У тваім свеце яно не дасць бясконцага жыцця, але дасць ацаленне. Ідзі, сарві для яе яблык з дрэва. На секунду все думкі Дыгары зблыталіся. Ён пачуваўся так, нібыта ўвесь свет перавярнуўся дагары нагамі. А потым, быццам у сне, ён пайшоў да дрэва, кароль і каралева і астатнія стварэнні падбадзёрвалі яго, ён сарваў яблык, паклаў у кішэню, потым вярнуўся да Аслана. А ці можам мы цяпер адправіцца дамоў? Запытаўся ён. Ён забыўся сказаць «дзякуй», але ён меў гэта на ўвазе, і Аслан зразумеў. Раздзел 15. Канец гэтай гісторыі і пачатак усіх астатніх. Вам не спатрэбяцца пярсцёнкі, калі я з вамі, мовіў голас Аслана. Дзеці міргнулі і азірнуліся. Яны зноў апынуліся ў лесе паміж сусветамі. Дзядзька Эндру ляжаў на траве і ўсё яшчэ спаў. Аслан стаяў побач з імі. «Хадзем», — сказаў Аслан, — «вам час вярнуцца назад? Але спачатку я хачу паказаць вам дзве рэчы — засцярогу і прыказанне. Паглядзіце сюды, дзеці». Яны паглядзелі і ўбачылі ямінку з сухім дном, зарослым травой. «Калі вы апошні раз былі тут, — загаварыў Аслан, — гэтае паглыбленне было азярком. І скокнуўшы ў яго, вы трапілі ў свет, дзе паміраючае сонца ззяла над руінамі чарна. Цяпер азярка няма. Гэтаму свету прыйшоў канец, нібыта ён ніколі і не існаваў. Хай нашчадкі Адама і Евы
Сцерагуцца? Добра, Аслан, сказалі дзеці. Полі дадала: але наш свет не такі кепскі, як той. Правда, Аслан? Пакуль не, дачка Евы, сказаў ён. Пакуль не. Але вы робіцеся ўсё больш падобнымі да яго. І нельга выключыць, што нейкі злодзей з вашай расы вынайдзе сакрэт, такі ж жахлівы, як непапраўнае слова, і выкарыстае яго, каб знішчыць усё жывое. І хутка, вельмі хутка, да таго, як вы пастарэеце, вялікімі народамі ў вашым свеце будуць кіраваць тыраны, якіх шчасце, справядлівасць і літасць турбуюць не больш, чым імператрыцу Джадзіс. Хай ваш свет сцеражэцца. А цяпер прыказанне. Так хутка, як толькі здолееце, забярыце ў свайго дзядзькі магічныя пярсцёнкі і закапайце іх, каб ніхто не змог ізноў іх скарыстаць. Пакуль Леў казаў гэтыя словы, дзеці глядзелі на яго твар. І раптоўна яны так ніколі і не зразумелі, як гэта адбылося. Ягоны твар стаў падобны да залатога мора, у якім яны плылі. І гэткая ласка і магутнасць ахінулі і напоўнілі іх, што дзеці адчулі, быццам ніколі дагэтуль яны не былі насамрэч шчаслівыя, ці мудрыя, ці добрыя, ці нават жывыя і прытомныя. Успамін пра той момант застаўся з імі назаўсёды. Таму ўсё сваё жыццё, калі яны былі засмучаныя, ці напалоханыя, ці злосныя, яны думалі пра гэтую залатую дабрыню. І адчуванне, што яна ўсё яшчэ тут, зусім побач, дзесьці за паваротам ці за нейкімі дзвярыма, вярталася. І глыбока ўнутры яны ўпэўніваліся, што ўсё добра. У наступную хвіліну все трое, дзядзька Эндру якраз прачнуўся, зваліліся ў шум, гарачыню і рэзкія пахі Лондона. Яны стаялі на ходніку каля дзвярэй дома Кэтерлі, і за выключэннем таго, што вядзьмаркі, возніка і каня больш не было, всё было дакладна такім жа, як і ў момант іх знікнення. Стаяў ліхтар без аднаго прута, валяліся рэшткі двухколкі, і заставаўся натоўп. Все яшчэ размаўлялі, і людзі станавіліся на калені побач з параненым паліцэйскім, прамаўляючы: «Ён зараз ачуняе», ці «Як ты, сябра», ці «Доктар будзе тут вось-вось». Неверагодна, падумаў Дыгары. Вся прыгода зусім не заняла шмат часу. Большасць людзей шалёна азіраліся навокал, спрабуючы знайсці Джадзіс і каня. Ніхто не звярнуў аніякой увагі на дзяцей, бо ніхто не бачыў, як яны зніклі, і ніхто не заўважыў, як яны вярнуліся. Што да дзядзькі Эндру, з-за стану яго вопраткі і мёду на твары яго ніхто не мог бы пазнаць. На шчасце, уваходныя дзверы ў дом былі адчыненыя, і ў іх стаяла служанка.
якая назірала за відовішчам. Ну і дзень быў гэтай дзяўчыны, таму дзецям было няцяжка запхнуць дзядзьку Эндру ўнутр яшчэ да таго, як хтосьці пачаў задаваць нейкія пытанні. Дядька папёрся наверх па лесвіцы. І спачатку дзеці вельмі спужаліся, што ён адразу пойдзе на гарышча і захоча схаваць астатнія пярсцёнкі. Але ім не варта было хвалявацца. Ён думаў пра бутэльку, што была ў яго шафе, і адразу ж знік у сваім пакоі, замкнуўшы дзверы. Дядька Эндру зноў выйшаў адтуль у халаце, варта зазначыць, вельмі не хутка, і пайшоў наўпрост у ванную. «Можаш узяць астатнія пярсцёнкі, Полі?» – запытаўся Дыгары. «Я хачу пайсці да маці». «Добра, пабачымся пазней», – сказала Полі і застукацела абцасамі па лесвіцы на гарышча. Дыгары пачакаў хвілінку, каб аддыхацца, і ціха зайшоў у матчын пакой. Яна ляжала такая, як ён бачыў яе шмат разоў, абапіраючыся на падушкі, з тонкім бледным тварам, гледзячы на які хацелася плакаць. Дыгары дастаў з кішэні яблык жыцця. І як Джадзіс у нашым свеце выглядала не так, як у сваім, так і садавіна з горнага саду таксама выглядала інакш. Вядома, у пакоі было шмат каляровых рэчаў, каляровая капа на ложку, шпалеры, сонечнае святло з вакна і матчына прыгожая блакітная начная кашуля, але ў той момант, калі Дыгары выняў яблык з кішэні, здалося, што ўсе рэчы ў параўнанні з ім зусім бляклыя. Усё, нават сонечнае святло, выглядала слабым і цьмяным. Яблык адкідваў зайчыкі на столь. Нішто іншае проста было не вартае ўвагі. І пах яблыка жыцця быў такі, нібыта ў пакоі было акно, што адчынялася ў нябёсы. «О, дарагі мой, які цудоўны яблык!» – усміхнулася маці Дыгары. «Ты з'ясі яго, праўда? Калі ласка», – папрасіў Дыгары. «Я не ведаю, што сказаў бы доктар», – адказала яна, «але, думаю, ён бы дазволіў». Дыгары пачысціў яблык, парэзаў і стаў даваць маці кавалачак за кавалачкам. І толькі з'еўшы яго, яна ўсміхнулася, адкінулася назад на падушку і заснула сапраўдным спакойным сном, якога яна прагнула больш за ўсё на свеце, без усялякіх гэтых агідных таблетак. Цяпер яе твар выглядаў крыху па-іншаму. Дыгары нахіліўся, вельмі асцярожна пацалаваў яе і выслізнуў з пакоя, забраўшы сарцавіну яблыка з сабой. Усю рэшту дня, калі ён глядзеў на рэчы навокал, бачыў, якія звычайныя і нечароўныя яны былі. Ён амаль траціў надзею. Але калі узгадваў твар Аслана, надзея вярталася да яго. У той вечар ён закапаў сарцавіну яблыка ў садзе за домам. Наступнай раніцай, калі доктар прыйшоў на звычайны агляд,
Дыгары перагнуўся праз парэнчы, каб паслухаць. Ён пачуў, як доктар выйшаў з цёткай Лэці і сказаў: «Міс Кэттэралі, гэта самы незвычайны выпадак у маёй медыцынскай практыцы. Гэта як цуд. Зараз я нічога не буду казаць хлопчыку, не трэба абуджаць марных спадзяванняў, але...» Тут яго голас стаў занадта ціхім, каб яго можна было пачуць. Пасля абеду Дыгары спусціўся ў сад і прасвістаў сакрэтны сігнал, пра які яны дамовіліся з Полі. У яе не атрымалася ўчора вярнуцца. «Як пачуваецеся?» — спыталася Полі і глядзела паверх мура. Я маю на ўвазе тваю маці». «Я думаю, ўсё будзе добра», — адказаў Дыгары. «Але калі ты не супраць, я не хацеў бы пакуль гаварыць пра гэта». «А што з пярсцёнкамі?» «Я забрала ўсе», — сказала Полі. «Глядзі, ўсё добра. Я ў пальчатках. Давай закапаем іх». «Так, давай. Я пазначыў месца, дзе закапаў учора сарцавіну яблыка». Полі пералезла цераз мур, і яны разам пайшлі туды. Але, як высветлілася, Дыгары не трэба было нават пазначаць месца. Там нешта праклюнулася. Яно не расло так хутка, як новыя дрэвы ў Нарніі, але ўжо добра паднялося над зямлёй. Яны взялі рыдлёўку і закапалі ўсе чароўныя пярсцёнкі разам са сваімі вакол дрэва. Прыкладна праз тыдзень пасля гэтага стала зразумела, што маці Дыгары здаравее. Праз 2 тыдні яна магла сядзець у садзе, а праз месяц увесь дом стаў іншым. Цётка Лэці рабіла ўсё, што падабалася маці Дыгары. Вокны расчынілі, затхлыя фіранкі адсунулі, каб асвятліць пакоі. Паўсюль былі новыя кветкі, на абед гатавалі смачныя стравы, старое фартэпіяна наладзілі, і маці зноў пачала спяваць. І так гуляла з Дыгары і Полі, што цётка Лэці казала: «Кажу табе, Мэйбл, з вас траіх ты найбольшае дзіця». Калі справы ідуць кепска, вы заўважаеце, што звычайна яны ідуць усё горш і горш на працягу пэўнага часу. Але калі аднойчы справы пачынаюць ісці добра, яны часта становяцца ўсё лепей і лепей, не абмяжоўваючыся ў часе. Недзе праз 6 тыдняў такога цудоўнага жыцця прыйшоў доўгі ліст ад бацькі з Індыі, у якім былі дзівосныя навіны. Стары стрыечны дзед Кёрк памёр. І гэта азначала, што бацька зрабіўся вельмі заможным. Ён збіраўся сысці на пенсію і назаўжды вярнуцца з Індыі дадому. І цяпер старажытны вялікі дом за горадам, пра які Дыгары чуў усё сваё жыццё, але ніколі не бачыў, будзе належаць ім. Вялікі дом з рыцарскімі даспехамі, стайнямі, псярнямі, ракой, паркам, аранжарэямі, вінаграднікамі, лясамі і гарамі за імі. Так што Дыгары адчуваў, як адчуваў бы і кожны на яго месцы, што жыць яны цяпер будуць доўга і шчасліва. Але, магчыма, вы хацелі б даведацца яшчэ пра тое-сёе.
Полі і дыгары заўсёды заставаліся добрымі сябрамі, і амаль кожныя вакацыі Полі прыязджала ў цудоўны загарадны дом Кёркаў. Там яна навучылася ездзіць верхам, плаваць, даіць кароў, пячы і лазіць па дрэвах. У Нарніі звяры жылі ў вялікім супакоі і радасці, і ні ведзьмарка, ніякі іншы вораг не турбаваў гэтую добрую зямлю шмат стагоддзяў. Кароль Фрэнк, каралева Хелен і іх дзеці шчасліва жылі ў Нарніі, і іх другі сын стаў каралём Архенленда. Хлопцы жаніліся з німфамі, а дзяўчаты выходзілі замуж за лясных і рачных багоў. Ліхтар, які пасадзіла ведзьмарка, не ведаючы пра тое, зяў у нарнійскім лесе дзень і ноч, таму тое месца, дзе ён рос, сталі называць ліхтарнай прагалінай. І калі праз шмат гадоў іншая дзяўчынка з нашага свету трапіла ў Нарнію снежным вечарам, ліхтар всё яшчэ гарэў, і гэтая прыгода была ў нейкім сэнсе звязаная з тымі, пра якія я вам толькі што распавёў. Это было так. Дрэва, якое вырасла з яблыка, што пасадзіў дыгары ў садзе за домам, стала вялікае і прыгожае. Яно расло ў глебе нашага свету, далёка ад гуку голасу Аслана і маладога паветра Нарніі, таму не прынесла яблыкаў, што маглі б вярнуць да жыцця смяротна хворую жанчыну, як гэта адбылося з маці дыгары. Тым не менш, яго яблыкі былі прыгажэйшымі за ўсе іншыя яблыкі ў Брытаніі і былі надзвычай карысныя, нягледзячы на тое, што не былі цалкам чароўныя. Але ўнутры, ў самай сваёй сарцавіне дрэва, калі можна так сказаць, ніколі не забывалася на тое, што іншае дрэва ў Нарніі, ад якога яно паходзіла. Часам яно загадкава варушылася, калі не было ветру. Я мяркую, гэта здаралася тады, калі ў Нарніі дзьмулі моцныя вятры. Янгельскае дрэва дрыжэла, бо нарнійскае дрэва гайдалася і гнулася пад моцным паўднёва-заходнім штармавым ветрам. Як бы там ні было, пазней высветлілася, што ў яго драўніне ўсё яшчэ была магія, бо калі дыгары быў даволі такі сталага ўзросту, до таго часу ён стаў вядомым навукоўцам, прафесарам і вялікім вандроўнікам, і стары дом Кэтерлі стаў належаць яму. Па ўсім поўдні Ангельшчыны быў моцны шторм, які зламаў дрэва. Дыгары не мог дапусціць, каб яблыню проста пасеклі на дровы. Таму зрабіў з часткі дрэва шафу, якую паставіў у сваім вялікім доме. І хаця ён сам не адкрыў чароўныя якасці той шафы, гэта зрабіў нехта іншы. Вось такі быў пачатак усіх вандровак туды і назад, паміж Нарніяй і нашым светам, пра якія вы можаце прачытаць у іншых кнігах. Пераехаўшы жыць у вялікі дом за горадам, дыгары яго сям'я
забралі з сабой дядьку Эндру, бо бацька дыгары сказаў: «Мы мусім паспрабаваць утрымаць старога ад шкоды. І гэта несправядліва, што бедная Леці заўсёды мусіць клапаціцца пра яго». Дядька Эндру ніколі больш не спрабаваў аніякай магіі да канца свайго жыцця. Ён засвоіў урок і ў старым узросце стаў больш прыемным і менш эгаістычным чалавекам, якім быў раней. Але ён заўсёды любіў завесці гасцей у більярдны пакой і распавядаць ім гісторыю пра загадкавую лэдзі, замежную каралеўскую асобу, з якой ён ездзіў па Лондане. У яе быў д'ябальскі характар. Але яна была шалёна прыгожай жанчынай, сэр, шалёна прыгожай жанчынай.